Мои дарагія, я гляджу, як у Беларусі апошні тыдзень бушавала непагадзь. І не перастаю здзіўляцца, як выгодна і з гумарам перамагаеце ўсе праблемы і складанасці. Я бачыла відэа, дзе вы танчыце пад дажджом, рассакаеце ваду на самакатах. І захапляюся кожным. Захапляюся, бо вы адолелі шторм лепш, чым гэта рабіла дзяржава. У час, калі ад улады патрэбны максімальныя намаганні, каб зліквідаваць наступствы патопу, беларусы зразумелі, зноўку, у які ўжо раз, што нам даводзіцца спадзявацца толькі адно на аднаго. А тое, што рэжым не змог аператыўна зрэагаваць і забяспечыць усім неабходным тых, хто пацярпеў, відавочны доказ праблемы, пра якую ўлады маўчаць. Гэта недахоп кваліфікаваных кадраў і паслядоўны ад'езд людзей з краіны. Гэта праблема, якая рана ці позна пачынае адбівацца на ўсіх сферах жыцця краіны, і ў тым ліку на ўстойлівасці інфраструктуры. Рэжыму куды прасцей абвінаваціць усім беларусаў у любой складанай сітуацыі. Але беларусы проста хочуць, каб дзяржава выконвала свае абавязкі. Людзям не трэба, каб завалы расчышчалі палітвязні. Ім патрэбна праца адпаведных службаў і прафесіяналаў. Але рэжым зноў паказаў, што здольны толькі на рэпрэсіі, а не на дапамогу грамадзянам. Дарагія, калі ласка, беражыце сябе і родных. Працягвайце падтрымліваць тых, хто побач. Аб'ядноўвайцеся, каб дапамагчы тым, хто моцна пацярпеў ад стыхіі. Наша еднасць і ўзаемападтрымка – гэта тое, што не зможа разбурыць ніводная стыхія.